Здравствуйте, дорогие друзья! Прывітанне. Несмотря на осень, желание путешествовать не пропадает. Но за остатками тепла мы отправимся куда-нибудь южнее. Сапраўды, сёння мы адпраўляемся ў Докшыцкі раён і абавязкова пазнаёмімся з вёсачкамі, назвы якіх пакуль для нас загадкавыя. Гэта і Сіцы, і Парафьянова, і Валкалата, і Гарадзішча. И погодка-то как будто бы шепчет, мол, ребята, давайте быстрее, пока дождь не начался. Поехали! Нас вельмі ветліва сустракае ксёндз Владзімір Шымковіч, пробач парафіі імянай свяцейшай панны Марыі ў вёсцы Парафьянова. Добрый дзень. Здравствуйте. Владзімір, вось гэты касцёл, ён такі светлы і, здаецца, тут амаль усё новае. Былі часы, калі ён быў і зачынены, калі выкарыстоўваўся як склад і Склад спіртзавода, дарэчы. склад спіртзавода. Тут захоўвалася шклотара, ну і іншыя рэчы, але якія не нанеслі шкоду мурам, тынкам гэтай святыні. На пачатку 90-х гадоў, калі касцёл быў вернуты вернікам і адчынены, тады правяліся рэстаўрацыйныя працы, і тое, што мы сёння бачым, гэта якраз вынік тых прац. Вы общаетесь с прихожанами, они наверняка знают эту историю гораздо лучше. Они что-нибудь рассказывают вам о том, как здесь было раньше, и сейчас вот мы видим, как это все изменилось? Прихожане, которые постарше возрастом, помнят те времена, когда костел вернули, и когда в него зашли, то и крыша протекала, и окна были поврежденные, и пола не было, который мы сейчас видим. То есть предстояла большая работа. Владзімір, таксама здзіўляюць вось гэтыя алтары. Ёсць галоўны алтар, так, які прысвечаны непасрэдна панны Марыі, але вось па баках таксама, і яны не сціплыя, а даволі такі багатыя. Так, это, можно сказать, такая монументальная пабудова, і шчасце, што яны захаваліся. І гэта сведчанне майстэрства тых людзей, дойлідаў, якія працавалі над гэтым, над кожнай дэталі, кожным фрагментам гэтага алтара. Слава Богу, этот храм перажыў годы вайны і не был разрушен. У гэтага касцёла ёсць таксама трагічная гісторыя. Ёсць партрэт святара, які калісьці служыў у гэтым касцёле. Так, гэта партрэт благаслаўлёнага Мечыслава Багаткевіча, на сённяшні дзень благаслаўлёнага мучаніка Другой сусветнай вайны, які быў беатыфікаваны ў ліку 108 мучанікаў Другой сусветнай вайны, і месца мучаніцтва якога знаходзіцца у лесе у Беразвеччы пад Глыбокім, а які моцна звязаны з гэтай святыняй і парафіяй, таму што тут яго родная вёска, родная мясцовасць, з якой ён прыходзіў, яшчэ будучы клерыкам у сутане, служыць у гэтым касцёле, і пасля ўжо ў гады вайны, на жаль, прыняў мучаніцкую смерць. Владзімір, калі мы бываем у касцёлах, у цэрквах, і калі ёсць званы, мы заўжды карыстаемся магчымасцю, калі маем дазвол, ўсё ж такі падняцца наверх і паглядзець, калі гэта не могуць усе зрабіць, турысты ці прыхажане, то мы хаця б дапаможам і пакажам.
буквально как по американским горкам, по очень живописной дороге и приехали в деревню Городище. И тут нас сустракае Татьяна Ивановская, библиотекарь Городищенской библиотеки клуба. Все правильно? Правильно. Правильно. Здравствуйте. Добрый Да. день. Добрый день. Судя по тому, что происходит в этом помещении, не книги вы читаете. Ну, конечно, не толькі кнігі. Трэба ведаць, сэрца просіць, як дзядам, бацькам жылося. Трэба ведаць і пра тое, апраналі, што якое. Мы у 2020 годзе вырашылі і стварылі вот гэты этнаграфічны куток, які знаходзіцца у памяшканні Гарадзішчынскай сельскай бібліятэкі клуба. Так у вас зусім малады клуб. Малады клуб, конечно. Молодежный. Молодежный клуб. Я только 5 годов тут працую, так. Но это же экспонаты, которые еще недавно можно было встретить, наверное, здесь в каждом доме. Конечно, нам Или сейчас тоже используется? жыхары у мясцовых наших жыхарак, которые вот у нас есть тут у наших удзельных клубах, у іх абавязкова, яны не ўсе аддалі нам сюда. Вот. А якія рушнікі, для чаго яшчэ яны могуць выкарыстоўвацца і выкарыстоўваліся у нас, конечно, лепш за мяне раскажа Юзефа Іосифовна Матошка, удзельніца клуба, скарбніца, наша мясцовая фальклорыстка. Вы памятаеце, колькі вам гадочкаў, напэўна, тады было, калі вы ўпершыню вось паспрабавалі нешта выткаць на кросных? А ведаеце, можа, гадоў 10-12. Таму што дзяўчына, як только даставала нагамі гэтыя штукі, і ўжо садзіліся за кросны. У вас варыянтаў не было просто. Ногі дасталі, ідзі садзіся. Да, таму што і бабуля, і мама, і ў каждай хаце так было. Уже якая ж ты дзяўчына, каб ты не умела кросны ткаць, каб ты не умела прасці. Круці педаль. Да, крути Ну, педали. слушайте, но это же травмоопасно. Здесь же ребенок может, не знаю, поместить руку туда, куда Нет, нельзя. тут ніхто нічого не укусить, тут нічого опасного нема. Только что тут кросны тоже так само, как машина. А Тут рисун- разные детальки. А рисунки, которые вы делаете, это каждый раз одно и то же, или вы можете придумывать и разные варианты? Можно, поглядите, вначале ходники ткать, Да. там вначале. Теперь вот такие цветы. И можно что раз другое, и другое, и другое узор. На что фантазии хватит? Да. Разные. Вы знаете, все на самом деле вот это выглядит очень интересно, но у меня есть один небольшой вопрос. А почему здесь привязана косточка? Кинь косточку. Этой косточкой вот сюда, в эту нитку, в этой нитке надо было сюда так отворачивать. То есть это не косточка того, кто задавал глупые вопросы, это деталь нужна. Ці праўда, што вось калі ёсць рушнік і можна выткаць свой лёс, сваю будучыню? Ну, я не знаю як, ну, але ж рушнікі ж ткаліся, без рушніка ж ніяк нельга было. Это рушнік, як кажуць, окупація Рахаман. Рушнік, і па некалькі рушнікоў было ў каждой хаце. Яны разныя былі рушнікі. Вы ж подумаеце, што на рушнік дзяцё пераймалі, павітуха ходила, дзяўчыну аддавалі замуж на рушніку. А что? Я ж еще помню, як и хоронили людей, ховали, тоже на рушнику пускали. Это рушник, это символ у нас, у нашей местности. И у нас такая традиция, вот я выходила замуж, там третий рушник мой, оттуда от края. Это с вашей свадьбы? Да, это я сама уже ткала, потому что мамин уже был не модно для меня. А, яшчэ і мода на рушнікі ёсць. А як же ж. И уже была такая мода в моем возрасте. И я выткала этот рушник, я шла замуж, потом одна дочка зашла замуж, другая, внучка зашла замуж этим рушником. И еще есть правнучки две, я ж думаю, коли поживу, то я их с этим рушником отправлю. Ну, может, вы нам тогда покажете, как это все работает? Взяли мяне, поламали, у пучочки повязали, такая доля моя. Взяли мяне, поламали, у пучочки повязали, такая доля моя.
Мы апынуліся ў аграгарадку з дзівоснай назвай Валкалата, і я спадзяюся, што Марыя Кімстач, загадчыца валкалацкага сельскага дома культуры, нам все ж таки паведаміць гэтую гісторыю, што тут адбылося ці адбываецца. Можа, у вас нейкія міфічныя істоты дагэтуль жывуць? Ну, міфічных істот не назіраем, але ёсць две ў нас легенды паходжання назвы вёскі. Адна з іх, што на месцы гэтай вёскі было вельмі шмат балот, непрахадзімых месцаў, было вельмі многа звяроў, у тым ліку ваўкоў. І тут калісьці жыў такі ахотнік на ваўкоў. Ён аднойчы пайшоў, злавіў ваўка і знайшоў таксама ваўчыную лапу. І яго празвалі ў вёсцы Ваўкалапа. Вось. А затым ён аднойчы яму пашанцавала, ён такім асілкам быў, і ён злавіў вельмі многа ваўкоў, забіў, і шкуры раздаў усім людзям, якія пашылі адзенне з гэтых шкураў. І вёску сталі зваць Ваўкалапа. Ён на некаторы час пакінуў вёску, а затым вярнуўся і сам перайменаваў вёску з Ваўкалапы Ваўкалата. Гэта адна версія. Адна версія. А другая тое, што праз нашу вёску праходзілі раней гандлёвыя шляхі, і ад ракі да ракі цягнулі лодкі валокам, і вёску празвалі Ваўкалата. Ну, а па дакументах зараз, з цягам часу, так, назва Валкалата. А Волкалата всегда была деревней и остается ей? Или была и другая история? Была мястэчка. Тут много у нас жыло яўрэяў, якія таргавалі, таксама рамёсламі занималіся. Потым вёска, а зараз аграгарадок у нас. Але вельми прыгожий, вельми утульный. И вот этот костел, который перед нами, на самом деле жемчужина, за которой приезжают путешественники со всей Беларуси. Так. Ваня, вось докшыцкая зямля, я ўпэўнены, што ты са мной пагадзішся, вельмі гасцінная, ветлівая, і што здзіўляе, радасна здзіўляе, калі праязджаем вось па ўсіх населеных пунктах, настолькі радасна, і нас сустракаюць мясцовыя жыхары і імкнуцца распавесці пра свае каштоўнасці. Вось пра касцёл нам сёння распавядзе мясцовая жыхарка Леакадзія Ягоровна Дач. Гісторыя нашай парафіі вельмі далёкая. У 15 стагоддзі ўжо першы ўспамін пра парафію. Гэта пачці 600 год. Мы ведаем пра той касцёл, который у нас быў першы пабудаваны ў 1520-24 годзе, у гэтым прамежутку. Фундатарам гэтага касцёла была Альжбета Радзівіл. Яна сама пражывала ў Мядзеле. І вот у той час быў пабудаваны касцёл, но ён быў не на гэтым месцы, а там на выездзе у нас з Валкалат, туды, на Мядзельскую старану. Але гістарычныя падзеі, вядомыя многім, усё гэта разрушыла, разбудавала, і як прыйшоў ксёндз у 1600-х годах, то ад той святыні нічога не засталося. І вось пачалося аднаўленне парафіі, аднаўленне касцёла. У 1624 годзе на гэтым месцы, именно на гэтым месцы, быў пабудаваны драўляны касцёл. Сведкамі гэтага гістарычнага факту і таго касцёла нашы абразы. Гэта самыя старэйшыя абразы. Найсвяцейшай Панны Марыі абраз 1667 года и образ святого Яна Хрестителя. Одна из особенностей этого костела еще и в том, что он никогда не закрывался. Нет, да. И вся жизнь Волкалат
так или иначе крутилась вокруг костела. Я уверен, что и судьба вашей семьи Да. связана, и, наверное, всех тех, кто здесь живет. Да. Еще мама рассказывала наша, что прыхіналіся ўсе сюды прыходзілі ў касцёл заўсёды прыхіналіся. Вось гэтыя лаўкі зрабіў мой свёкар, но это не так даўна, а вон ёсць лаўкі ззаду, гэта мае далёкія прадзеды зрабілі, такія былі шаманоўскія з баяр. Мой муж рабіў тут дарожкі. Ну і зараз у вас захаваўся дагэтуль арган. Ну, я спадзяюся, мы таксама яго і паслухаем. Дзякуй. Наверное, это та самая поездка, где по количеству съемок, по количеству объектов и по количеству знакомств мы бьем все рекорды. Мы оказались в Ситцах, и Тамара Коляга, учитель истории, нам сейчас проведет небольшую экскурсию по парку, или потому что осталось от парка. Тамара Тадеушевна, расскажите, пожалуйста, где мы находимся и в чем ценность, ну, к сожалению, руин, но тем не менее таких колоритных. Сіцаўскі гістарычны парк – гэта узор садова-паркавага мастацтва 17 стагоддзя. І, знаходзячыся тут, акунаешся ў такую атмасферу даўнасці, якая на цябе наваліваецца, давіць, ну і хоча нават крычыць і гаворыць, што пазнай мяне сам. Мы з вами якраз прайшлі вось праз нашу браму. Гэта помнік архітэктуры малых форм беларускага барока 18 стагоддзя. То есть это всего лишь входная дверь. Ну, по тем временам. Да. Ну і на другая ў Беларусі па сваёй значнасці. Іх толькі две такія. Брама двух'ярусная. На самом версе другога яруса там знаходзіўся такі купал з пікай. Так? А ніжэй, дзе адкрытае акенца, там знаходзілася варта. І знаходзіўся гадзіннік з драўляным механізмам. Гадзіннік гэты біў кожную гадзіну. Сяляне павінны былі спыніць работу, не браткасловілі і маліліся ў гэты час. Калі такога дзеяння не адбудзецца, адразу ім быў такі указ. Іншы раз нават балючы, таму што можна было атрымаць і Ужо не драўляным нечым. То есть можно было остановиться и не работать, но за это можно было получить. Потрясающе. Калі браткасловілі, то толькі за гэта. Але мы яшчэ не сказалі, каму гэта ўсё належала. Гэта вельмі такія гучныя прозвішчы. Гэта належала дзядзьку Ігната Дамейкі, Тадеушу Дамейка, які ў 1798 годзе купіў вось гэтае ўладанне у графаў Бжастоўскіх. Дом не аднойчы гарэў у 19 стагоддзі, поэтому яго прыйшлося перабудаваць. Ад палаца вось засталіся толькі 4 вось гэтыя масіўныя калоны, ну а таксама падвалы, вось дзе захоўваліся віны і мяды. І новы дом быў ужо драўляны, перабудаваны вось у такім класічным больш стылі. Там знаходзілася аранжарэя, яе даглядаў мясцовы жыхар Ульян Баравок. Вось, і у аранжарэі знаходзілася шмат экзатычных раслін. Гэта перш за ўсё цытрусавыя, былі нават араўкарыі. Гэтая расліна, напэўна, была прыслана больш за ўсё з Чылі, і, як мяркуецца, з Ігнатам Дамейкам яны таксама падтрымлівалі нейкія кантакты. Ну вось, а Ігнат Дамейка ўсё ж такі як геолог,
ён тут што-небудзь мог знайсці ў сітцах, напрыклад? Не, Ігнат Дамейка – гэта фігура больш адносячыся да Навагрудскага павета, і ўсе дзеянні і яго гісторыя, яна якраз больш звязана з той мясцовасцю. Адзінае, што роднасныя сувязі, так, яны раз-пораз узнікалі, калі была ў гэтым вялікая патрэба. Но здесь есть и свидетель тех самых событий. Гэта дуб сітцаўскі, якому больш 500 гадоў. І Такіх мы яшчэ не сустракалі. бачыў ён гэта, пэўна, ўсё на свае вочы. Вот. Пойдемте, что ли, прикоснемся, может быть. Вось пакуль мы да яго ідзем, я хачу яшчэ пачуць все ж такі, вось цытрусавыя былі, аранжарэя была, і нейкі спіртзаводзік быў, а вось сітцы, гэта неяк звязана з тканінай? Назва сама. Ёсць легенды на гэты конт, звязаны яны з Кацярынай II, якая мелася тут ехаць. Ну і як меркавалі... Як заўжды буркаванку паклалі? Не, дарогу вырашылі усцяліць сітцам. Вось. І па гэтаму меркавалі, што адсюль і сітцы назваліся. Ну, на самой справе тут больш такая назва простая. Гэта назва ландшафтнага характару. Таму што вакол сітцаў ёсць балота, там расце такая расліна, як сітнік. Дык вось якраз адсюль і назва мясцовасці сітцы. Знаете, Тамара Тадеушевна, мне кажется, что ваши уроки истории – это нечто особенное, потому что вот это все можно видеть своими глазами и рассказывать детям. Все как есть. И вот сейчас мы пойдем прикоснемся тоже к этой истории. Вось шчыра скажу, што абсалютна нечакана мы трапілі ў сітцаўскі дом культуры на такі фестываль, мерапрыемства «Сырны разгуляй», які звычайна ладзіцца ў чэрвені, але спецыяльна для нас ён адбудзецца зараз. Мы не маглі проста праехаць, калі ведаем, што тут вараць сыр. И вот Евгения Николаевна Кишила, заведующий Ситцевским домом культуры, нам сейчас проведет небольшую презентацию, дегустацию. Я так понимаю, что все эти сыры ваши. Эти сыры изготавливают жители, проживающие в нашем агрогородке. У нас две семьи, которые занимаются усиленно изготовлением этих сыров и на продажу. А так увлекаются, конечно, очень многие, особенно те люди, у которых имеются коровы дома. Но это какие-то древние рецепты, местные рецепты, или просто так получилось, что именно здесь у всех такое внезапно возникло увлечение? Древний рецепт – это сыр клинковый, который изготавливался из скисшего молока, которое находилось потом в теплом помещении. Сливали сыворотку и вот эту твердую массу погружали в такой клинок, который был сшит именно из марли. Потом он висел, вся эта жидкость должна была уйти, и потом его ложили под гнет. Если кто-то хотел, значит, добавлял туда разные наполнители. К примеру, вот у нас имеются здесь сыры с пажитником. О, с пажитником. Мы можем уже, да? Конечно, попробуйте. А это что? А это красный перец. Чили? Нет, сладкий, паприка. Вот здесь с прованскими травами. Знаменитые докширские прованские травы. Да. Здесь с тмином. Здесь с вялеными помидорами. О. А вот это именно и есть клинковый сыр. Да. Я ведаю, что клинковый сыр часам сушили нават потым на печцы. Я вам про гэта раскажу зараз. А гэта сыр, як цяпер называюць яго адыгейскі, як у магазине продаюць. Я, калі была маленькая, жила ў сваёй бабулі. І вось яна гатавала такі клинковый сыр. Потым, калі каровы былі ў запуску, то яго
рабілі такія ляпёшачкі. Ляпёшкі гэтыя сушылі ў печы, потым складывалі ў торбачку. На той жа печы яны знаходзіліся, і вось як каровы былі ў запуску, тады даставалі гэтыя сыры, і можна было да кавы, да гарбаты. Вы знаете, что особенно приятно? Куда бы мы ни приехали, все пытаются нас накормить, и для многих это заканчивается удачно, как и сейчас. Но и на этом мы не останавливаемся. Огромное спасибо за эту дегустацию. Действительно, сыры очень вкусные. Мы желаем успехов вашему фестивалю, и пусть это вообще станет брендом вашего небольшого агрогородка. Это и есть наш бренд. Вось. Подтверждаем. Дякую. Спасибо. Спасибо. Частуйте, калі ласка, каштуйте. Можна сказаць, што наша гастранамічнае падарожжа на сёння ўжо амаль закончана, і такой вішанькай, да, на торце. И финальным аккордищем. Будзе вельмі цікавая страва, якая характэрная увогуле для ўсёй Беларусі. Гэта будзе поліўка, і нас вучыць гатаваць яе сёння будзе Ольга Квачонак, загадчыца этнаграфічнай сядзібы Вецяра. Для поліўкі нам патрэбна посуда, у якой мы будем гатаваць, это чыгунок. У яго мы наліваем 2 літры вады. Затым нам трэба 100 грам грибоў сушоных, я іх на ноч замачыла. Гэта у нас грибы... Любых? Любых. Ну, сёння я вам буду гатаваць поліўку з белых грибоў. Вось. Затым нам трэба зажарыць зажарку, нарэжем цыбульку на сковородине, положим масло постного и масло сливочного и добавим 2 лыжки муки, зажарим это все у нашей печи. А муку так подбить, як кажут, да? Подобьем муку. О, то есть ты понимаешь, о чем будешь делать. И еще мы добавим немного сечки. У нашей вёсцы заведено так, сечки немного добавлять. Ну и листика лаврового, перчику, соли. Ну, будем приступать. Мы заўсёды рады бачыць вас у нас у гостях. Калі ласка, частуйтеся нашей поліўкой. Ну что, будем пробовать то, что у нас получилось. Огромное спасибо за гостеприимство той части района, которую мы посетили, но желание посмотреть, наверное, весь Докшицкий район после сегодняшнего нашего путешествия стало только больше. Ну, сапраўды, таму што Докшицкі раён, ён вялікі, і мы яшчэ шмат чаго там не паглядзелі. Гэта дадому ў невядомае, да новых сустрэч. Приятного нам аппетита. Пока. Сметанку. Дякую.